Прывітанне. Вось. Рыхтуецца пчаляр абслугоўваць вулік, пашыраць гняздо. Мы ў лесе, у заказніку. А хто табе дазволіў ставіць у лесе вулікі? Ці дазволіла табе лясніцтва? А? Дозволили? У тебе ёсць білет? Да. И нават два билета. Один 3 и другие 3. Усяго 6? Ух ты, як табе пашанцавала. В разных местах. Там, где великие дрэвы, а тут, где малые дрэвы. Ага. Что? Ну, націскай. Некалькі разоў. Все, адыходзь. Крыху пачакаем, здымем крышку. Так, вось. Дымі давай на іх. На іх зверху. Ховать. Вось хаваюцца. Все добра. О, пчелки такие. А что не вылазит? Все, хопіць. Досыць. Что у тебя тут? О, пчелка уже з намі. Ой, Але яна мірная. Значыцца, вось. Сюды ставім такую рамку эксперыментальную, яны тут дабудуюць. Можа і трутнёвы расплод тут будзе, яны ўжо самі вырашаць. А вось. Што? Пчела села еще. Што, яна закахалася у тебе? Угу. И вторая. Мабыць, ты смачна пахнеш? Напевно. Так, зараз подставим сюда рамку, а то я адхіліўся тут. Так, вось, мы паглядзім, што ў іх тут за тусач. Гляди, тут яшчэ і такія пупырышкі. Вау. Расплод. Тут у іх все добра, тут у іх все файна. Гляди, тут расплод. Клас. Гляди, тут расплод. Чакай. Я ведаю, у меня тут таксама расплод. Все прыгожа. Понимаешь? Все. Ось і тата. Глядзім. Глядіть рамку. О, тут трутневый расплод. Зверху трутневый расплод. Бачиш? О. Такие. Ось такие шишечки. А там ніжэй звычайны. Вылупяцца трутні, а значыць, ужо і маткі змогуць аблётвацца. Таму неўзабаве прыйдзе час першых адводкаў. Крыху аддалі. Ага, вось так. Такая рамка. Все тут добра. Матка старанно сеє. Ой, мне сейчас пчелка натиснет куда-то. Неважно. Ее и виднее. Так, мы тут... Моя пчелка залезла на меня и тут теперь на телефон залезла. Так, замыкаем рамки, ссовываем. И ставим им сюда в разрыв гнезда. Подставляем им вощинку. Вощинку такую. На старой опальной рамці им будет цікаво. Яе отбудовать. Вызернула сонейка, настрой добрый. У нас у пчелок ва ўсіх настрой добрый. Ось, яшчэ одну рамку им поставим. И все. О, зараз яшчэ на рамку. Буду глядеть. И зараз покажу пришпил вам. И вось глядзіце, там, дзе ўваход у вулік, яны выгрызлі такую вось, каб было зручней. Я им подобрал такую хендмейд рамку. Вось, так само каб. Вось яны ўжо яе асвойваюць.
Вось хендмейд рамку ім падабраў. Таксама тут атуліна, канешне, вялікая, але яны, калі ім трэба тут трутнёвы расплод дадатковы, яны таксама яго тут закладуць. Альбо проста будзе перговая рамка. Не, каб была перговая рамка, лепей мы яе з краю паставім. Вось сюды, з самага краю. І ім свабадней будзе. І, можа, пяргі нанясуць. Вось, гэта 13-я рамка. Малады пчаляр, добрый аператор. О! Одна пчела ўжо на мяне раззлавалася, кідаецца. Але нічога страшнага. Мы ж прыйшлі з добрымі намерамі даць ім новых рамак, спросіць ім працу. Вось. Такім чынам, сябры, мы пашырылі гнездо до 13 рамак. Правда? Угу. Вось. І зараз мы ім холстикам іх накрыем. Пчолкі хвалююцца, лётаюць, і гэта добра. Бо яны бароняць сваё жытло. Вау! А там ідзе бура, там навальніца. Чуеце? Вау! Вось, ну што, будзем збірацца? Всё. І да новых сустрэчаў на нашай лясной і вясковай пасецы.